Я заварила духмяныя зёлкі, у мяне ўжо дапякаюцца шакаладныя кексы, і водар ад іх ідзе па ўсёй кухні. З нецярплівасцю чакаю вас на сумесную гарбату. Прыемна атрымаць такое запрашэнне, праўда? Але чамусьці ў нашым мітуслівым жыцці са штодзённымі клопатамі мы знаходзім мноства прычын не хадзіць адзін да аднаго ў госці. Ці правільна гэта? Што мы пры гэтым губляем? Якія распаўсюджаныя памылкі ёсць у мастацтве прымаць гасцей? Я іх убачыла і, дзякуючы гэтаму, змагла зразумець і стараюся выпраўляць. Падзялюся з вамі гэтым і абавязкова пачытаем біблійны правобраз гасціннасці, які насамрэч глыбінны сэнс мае гэтая рыса. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, радая нашай сустрэчы, яшчэ і таму, што яна віртуальная. Не трэба асабліва рыхтавацца, няма спакусы адмяніць у апошні момант, бо не паспела прапыласосіць, ці згатаваць вячэру, або вымыць валасы. Насамрэч, я вельмі люблю гасцей, але маю мноства прычын не запрашаць іх. Па-першае, малыя дзеці. Цяжка адначасова надзяляць увагу і ім, і гасцям. Па-другое, беспарадак. Я прыбіраюся кожны дзень, але ўсё адно рэчы ўвесь час недзе валяюцца. Гэта звязана з першым пунктам. І па-трэцяе, гатоўка. Гасцей хочацца пабалаваць, здзівіць, а шматдзетная маці і без таго шмат часу праводзіць ля пліты. І вось гэтыя бытавыя «але» часам пераважваюць маё жаданне правесці час з сябрамі ў сябе дома. У нейкі момант я асэнсавала, што быт не павінен быць важнейшым за стасункі. Навучылася выключаць перфекцыяністку. Мне нават стала няёмка за сябе мінулую. Я спрабавала падмануць людзей, паказваючы ідэальную карцінку, якой тут быць не можа. Я вырашыла, што піць гарбату разам з сябрамі сярод раскіданых цацак значна прыемней, чым адной, няхай сабе і ў ідэальным парадку. І паверце, ніхто з маіх гасцей ні разу не скардзіўся. Прапаную нам з вамі паразмаўляць пра некалькі відаў гасціннасці. Калі мы прымаем некага ў сваім доме на некалькі дзён, калі запрашаем сяброў толькі на вячэру ці гарбату, а таксама абмяркуем, як нам самім паводзіцца ў гасцях і абавязкова, што ў Бібліі напісана пра гасціннасць. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Выпраўляючыся ў падарожжа, сёння мы загадзя шукаем начлег і замаўляем гатэль. У старажытнасці падарожнікі не мелі ні Booking.com, ні Airbnb. Ужо на месцы ў канцы дня яны шукалі начлег. Маглі сустрэць кагосьці на вуліцы і папрасіцца пераночаць, ці хадзіць грукацца па хатах, спадзявацца на гасціннасць гаспадароў. Часам ім адмаўлялі. Напрыклад, памятаеце, калі Язэп з Марыяй ехалі на перапіс і хацелі спыніцца ў ноч у гатэлі, там не было вольных месцаў, таму Ісус нарадзіўся ў хляве. Таксама мы чытаем у Бібліі пра выпадкі, калі ніхто ў горадзе не хацеў прыняць падарожнікаў у сябе дома. Магло і такое здарыцца, але агулам практыка клапаціцца пра незнаёмцаў была распаўсюджанай, таму што не было іншых варыянтаў, усе так падарожнічалі. Сёння сітуацыя змянілася. У большасці месцаў ёсць хоць нейкая гасцініца. У нашай краіне сталі папулярнымі прыватныя аграсядзібы з добрымі ўмовамі. Але спыніцца ў знаёмых – гэта зусім іншая практыка. Цяпер, на жаль, мала распаўсюджаная. Мы ўсе баімся кагосьці паціснуць, дадаць клопатаў, стварыць няёмкасць і такім чынам пазбаўляем людзей магчымасці паслужыць нам і самі адмаўляемся ад клопату пра іншых. Гасціннасць – гэта Божая рыса. Пра гэта мы пагаворым пазней, а зараз паспрабуйце ўявіць, што вы запрасілі гасцей на ноч.
Добры гаспадар хоча, каб госць адчуваў сябе жаданым у яго доме. Вядома, прымаць кагосьці гэта падрыхтаваць яму зручны ложак і смачную ежу, але гасціннасць азначае больш, чым гэта. Важна дзяліцца сабой, сваім часам і сваёй увагай. Мы ветліва ставімся да гасцей не для таго, каб стварыць на іх уражанне ці атрымаць запрашэнне ў падказ. Зазірні ў сваё сэрца. Важна, каб там было жаданне зрабіць чалавеку добра. Нават калі ежа простая, а ваш дом вельмі сціплы, гэта не замінае прымаць гасцей. Для іх важна ведаць, што ім рады. Цудоўны урок гасціннасці мне прыпаднесла адна царкоўная сястра. Аднойчы пасля нядзельнага служэння яна прапанавала зайсці да яе, і я з радасцю пагадзілася. Нашыя дзеці былі прыблізна аднолькавага ўзросту, і мы разлічвалі, што яны пасябруюць. На падыходзе дадому яна сказала: «Толькі ў мяне няма ежы, давай зойдзем у краму. Ты не супраць сасісак з макаронамі?» Я была не супраць, але ўразілася. На той момант у мяне ў самой было іншае разуменне гасціннасці. У хаце я здзівілася яшчэ больш. Нас сустрэлі незапраўленыя ложкі і непрыбраны пасля сняданка посуд. Дзеці заняліся цацкамі і сапраўды добра паладзілі, а мы хутка зрабілі просты абед на нашу кампанію. Мы так утульна сядзелі, шмат размаўлялі, дзяліліся досведам свайго духоўнага жыцця. Прайшло некалькі гадоў, і я па сёння памятаю той цёплы вечар. Пазней я разважала, чаму мяне на пачатку шакаваў просты прыём. Мы з сям'ёй так жа хутка збіраемся на служэнне раніцай у нядзелю, пакідаючы непрыбраным і посуд, і ложкі. У мяне таксама ненарыхтаваныя стравы і пачастункі, калі я толькі вяртаюся дадому знекуль. Чаму ж я вырашыла, што ў іншых можа быць інакш? Але мяне здзівіла нават не тое, што ў іх так жа, а што яны гэтага не хаваюць. Гэта перакуліла маё ўяўленне пра гасціннасць, і я пачала шукаць не прычыны, па якіх не магу запрасіць кагосьці, а жаданне клапаціцца і правесці час разам. Не так даўно мы пераехалі ў новую кватэру і абжываемся паступова. Я перажывала, што нейкі час у нас не было канапы. Гэта не дазваляла запрасіць гасцей з начоўкай. Таму як толькі мы стварылі дадатковыя спальныя месцы, ночыць прыехаў сябар старэйшага сына. Праз тыдзень дачка запрасіла сяброўку, а праз нейкі час засталася і мая студэнцкая сяброўка, якая цяпер жыве ў іншым горадзе. Гэта былі вельмі прыемныя моманты. Для дзяцей цэлыя прыгоды. Ды і мы з Надзяй зноў адчулі сябе маладымі, бесклапотнымі, прабалталі ноч напралёт, выпілі па некалькі кубкаў гарбаты і нават не заўважылі, як пачало світаць. Я сказала мужу: «Бачыш, як здорава, чаму мы раней не набылі канапу для гасцей?» А потым узгадала, што дзеці ночылі ў нас і да гэтага. Камфортныя ўмовы не самая галоўная прычына. Яны спалі на падлозе, ў спальных мяшках. І такія начоўкі ў прыгодніцкім духу былі яшчэ весялейшымі за звычайныя. Самае важнае – жаданне прыняць людзей, а месца і спосаб абавязкова знойдзецца. Я марыла пра канапу для гасцей, а мая сяброўка пайшла яшчэ далей. Яна шукала кватэру адразу з гасцявым пакоем. У Беларусі гэта не моцна распаўсюджана, а вось у краінах заходняй Еўропы норма. Яны перыядычна запрашаюць кагосьці пажыць да сябе і плануюць жытло так, каб у гасцей быў асобны пакой. Цудоўная практыка, я лічу. Яшчэ адна мая сяброўка рыхтуе для гасцей прывітальную паштоўку на іх ложак і пакет з сімвалічнымі падарункамі. Проста, каб зрабіць прыемна. Іншая знаёмая загадзя ўзгадняе меню з гасцямі, якія стравы падораць ім асалоду. Але і гэта не абавязкова. Я ведаю дзяўчынку, якая наадварот не замарочваецца з прыборкай і гатоўкай, а рыхтуе для гасцей цікавую праграму і свой стан. Стараецца быць выспанай, спакойнай, у добрым гуморы. Усе спосабы выдатныя, няма адзінага правільнага і зусім не абавязкова шыкаваць або знясільваць сябе генеральнай прыборкай, каб уразіць. Падумай, калі ласка, дарагая дзяўчынка, чым бы ты хацела праявіць клопат
да сваіх гасцей. Можа быць, падрыхтаваць хатнія тапачкі, ці паставіць кветкі ў вазу, павесіць чыстыя рушнікі для кожнага, саступіць свой пакой, ці спампаваць фільм для агульнага прагляду, або нешта яшчэ. Быць жанчынай – дар Божы. А цяпер паразмаўляем пра іншую ролю ўжо не гаспадыні, а госці. Як паводзіцца, калі мы наведваем кагосьці. Ты мусіш праяўляць цікавасць да гаспадароў і іх жыцця, не выклікаць у іх стрэс, не рабіць заўваг, калі, скажам, ежа не зусім такая, як табе падабаецца, або душ не працуе належным чынам, ці твой графік не супадае з рэжымам сям'і. Пакажы, што ты цэніш іх клопат. Госці стараюцца прыстасавацца да звычаяў сям'і, якую наведваюць. Тады візіт будзе прыемным для ўсіх. У некаторых краінах ёсць практыка адправіць ліст або паштоўку, каб падзякаваць гаспадару, або пакінуць невялікі падарунак. А можна і запрасіць сям'ю гаспадара ў рэстаран у якасці падзякі. Я думаю, як няпроста сям'і прымаць гасцей на некалькі дзён. Магчыма, ім давядзецца змяніць некаторыя свае звычкі, паводзіцца і апранацца па-іншаму, не так, як калі дома толькі свае. А для дзяцей чужы чалавек у доме ўвогуле стрэс. Ні табе пакапрызіць, ні пагарэзіць, ні разняволіцца, увесь час трымаць рэчы ў парадку, сачыць за сваім знешнім выглядам. Але бонус за такую ахвярнасць – гэта новы досвед, размовы, ідэі, якім мы можам навучыцца ў госця. Гэта карысна для абодвух. І госцю варта думаць пра тое, што ён не проста карыстаецца дабрынёй гаспадароў, а таксама прыносіць нешта новае, добрае ў іх жыццё. Гасціннасць – гэта не пра ежу і ложак. Іх можна атрымаць і ў гатэлі, а ў доме самае галоўнае – цяпло, сяброўства і час разам. Можна гуляць у настолкі, вывучаць горад, размаўляць пра рэчы, якія цікавяць абодвух. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Я ведаю, што ў нашай культуры не надта прынята прымаць гасцей на працяглы час, таму адмыслова пачала менавіта з абмеркавання такога візіту, каб вы ўявілі, як было б здорава рэалізаваць гэта. Спадзяюся, што ўжо перабіраеце ў галаве, каго можна запрасіць. А мы ідём далей і пагаворым пра больш распаўсюджаны від гасцявання на абед, свята ці проста на гарбату. І тут таксама трэба пастарацца, каб вашы госці адчулі сябе жаданымі. Пакажыце, што яны цікавыя вам. Такое не сыграеш, фальш адчуецца. Таму запрашайце менавіта таго, з кім сапраўды хочаце правесці час. Прадумваючы меню, падыходзьце індывідуальна, але добра падумайце, ці прапаноўваць асаблівую ежу, даражэйшую, чым вашы госці звычайна могуць сабе дазволіць. Гэта парадуе іх, ці наадварот, прымусіць адчуваць дыскамфорт і сорам, што не змогуць у адказ пачаставаць вас так жа. Эмоцыі, якія захаваюцца ў памяці, важнейшыя за тое, што было на стале. Калі я езджу з маленькімі дзецьмі да адной немаладой сяброўкі, яна адразу прыбірае свае каштоўныя рэчы і выстаўляе тое, што не шкада, з чым дзеці могуць гуляць. Мы разам робім вельмі простую ежу, якую дакладна будуць есці дзеці, накшталт канапак, пельменяў ці спагеці. Мне не давядзецца угаворваць малых і не давядзецца пераймацца праз тое, што яны засталіся галоднымі. Да таго ж на прыгатаванне не спатрэбіцца шмат часу. І гэта мае любімыя сустрэчы. Усе расслабленыя, спакойныя. Дзеці самі сябе займаюць, а мы з сяброўкай размаўляем, не адцягваючыся на клопаты. Ну вось, цяпер мне захацелася запрасіць кагосьці ў госці. Гэта прыемны спосаб служыць іншым, калі правільна расстаўленыя прыярытэты. Быць гасціннай – гэта не старацца выглядзець мега-гаспадыняй, а здолець арганізаваць усё так, каб усе атрымлівалі асалоду ад часу разам. Зараз паслухаем спеў, а потым пачытаем незвычайныя гісторыі з Бібліі пра гасціннасць.
свайго адзначай. Смерць не мае улады болей, Господ збавіў цябе, Бог твой збавіў цябе. Весяліся і пляскай, весяліся і пляскай у далоні, свята сэрца свайго адзначай. Смерць не мае улады болей, Господ збавіў цябе, Бог твой збавіў цябе. Я праслаўляю цябе, Христос, за твою ласку, за любоў твою, маё збаўленне табе даю. Хвала табе, мой Бог. Я праслаўляю цябе, Христос, за твою ласку, за любоў твою, маё збаўленне табе даю. Хвала табе, мой Бог. Весяліся і пляскай у далоні, свята сэрца свайго адзначай. Смерць не мае улады болей, Господ збавіў цябе, Бог твой збавіў цябе. Весяліся і пляскай у далоні, свята сэрца свайго адзначай. Смерць не мае улады болей, Господ збавіў цябе, Бог твой збавіў цябе. Я праслаўляю цябе, Христос, за твою ласку, за любоў твою, маё збаўленне табе даю. Хвала табе, мой Бог. Я праслаўляю цябе, Христос, за твою ласку, за любоў твою, маё збаўленне табе даю. Хвала табе, мой Бог. Хвала табе, мой Бог. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Гасціннасць вельмі біблійная рыса. Мы ўжо разабраліся, што яна характэрная для старых часоў, калі ў падарожжах было прынята спыняцца ў дамах незнаёмцаў. Людзі прымалі гасцей, бо калісьці і іх прымуць іншыя. Цяпер гэта завецца каўчсёрфінг. А тады проста не было іншай опцыі. Але і для старадаўніх людзей важна было не проста прадаставіць начлег, а аддаць госцю самае лепшае. Для прыкладу распавяду адну гісторыю са старога запавету. Анёлы прыйшлі ў Садом, горад, які Бог вызначыў знішчыць. Яны завіталі ў дом адзінага праведніка ў гэтым грэшным месцы, Лота, пляменніка Абрагама, каб папярэдзіць яго і дапамагчы ўратавацца. Жыхары Садому, вычварэнцы, тут як тут, убачылі новых людзей. Анёлы ж не ходзяць у госці з крыламі, нават гаспадар дому лічыў іх за людзей. І давай ламіцца ў хату, каб згвалтаваць іх. І вось тут узровень гасціннасці Лота. Ён ведаў, сярод якога народу жыў, напэўна, назіраў кожны дзень іх амаральнасць і разумеў, што проста так ад іх не адмахнуцца. Лот кажа садомаўцам: «Вось у мяне ёсць 2 дачкі. Я зараз выведу іх да вас, рабіце, што хочаце. Толькі гасцей не чапайце». На выніку анёлы не дазволілі стацца такой ахвяры і асляпілі прагных гараджан, але рэакцыя Лота мяне моцна ўразіла. Госці ёсць госці, і ніхто не павінен прычыніць ім шкоду ў маім доме, нават калі мне давядзецца аддаць на знішчэнне сваіх блізкіх. Калі перакласці гэту гісторыю на нашы стасункі з Богам,
то атрымліваецца падобная сітуацыя. Увесь сусвет належыць яму па праву, бо ён стварыў яго. Бог пасяліў людзей у сваім доме, праявіўшы вялікую гасціннасць. Ён паклапаціўся пра ўсё, стварыў нам і прыгажосць, і камфорт, і ежу, і пітво, прадумаў і веліч, і кожную дробязь, якая захапляе. Давайце разам пачытаем урывак 104-га псальма, напісанага 2500 гадоў таму. Ты пасылаеш крыніцы для ручаёў. Яны цякуць між гораў, пояць усіх звяроў палявых, праганяюць дзікія аслы смагу сваю. Над імі жывуць птушкі нябесныя, праз вецце голас падаюць. Ты поеш горы з хорамаў тваіх, пладамі дзеяў тваіх зямля насычаецца. Ты ўзрошчваеш траву для скаціны і расліны для працы чалавеку, каб вырастаў хлеб з зямлі, і віно, якое сэрца людзям весяліць, і алей, ад якога твар іх блішчыць, і хлеб, які сэрца людзей умацоўвае. Насычаюцца дрэвы Господа, кедры лібанскія, якія ён пасадзіў. Там птушкі робяць гнёзды, бусел на кіпарысе мае свой дом. Высокія горы для сарнаў, скалы, прыстанішча для даманаў. Ён месяц зрабіў, каб вызначаць пару. Сонца ведае захад свой. Ты цемру кладзеш, і стаецца ноч. У ёй рухаюцца ўсе звяры лясныя. Львяняты рыкаюць праз дабычу, шукаючы ў Бога пажывы. Як узыдзе сонца, яны збіраюцца разам і ў логвах залягаюць. Выходзіць чалавек надзеі свае і на працу сваю аж да вечара. Якія шматлікія, Господі, дзеі твае. Усё ты ў мудрасці учыніў, зямля поўная даброццяў тваіх. Бог стварыў ідэальны свет, дзе ёсць месца для кожнай істоты, у тым ліку для людзей. І працягвае забяспечваць нас усім неабходным. Ён, як лот, гатовы аддаць за нашу бяспеку самае дарагое – свайго сына. Каб у ім мы атрымалі прабачэнне за свае грахі, каб мы не расплочваліся за іх з вычварэнцамі, каб нас не пусцілі на пакуты. Замест нас Бог аддаў Ісуса Хрыста. Вось пра што кажа нам гасціннасць Лота. Створаныя на вобраз і падабенства Божае, мы мусім пераймаць яго якасці. Чалавек павінен быць гасцінным і клапатлівым. Бог не толькі пакідае нам свой прыклад, але дае канкрэтныя інструкцыі. У кнізе Другазаконня, 24 раздзел, Бог загадвае земляробам пакідаць рэшту збожжа на палях, аліўкі і вінаград на галінках, каб бедныя людзі маглі прыйсці і сабраць сабе ежу. У кнізе Выхаду мы неаднаразова чуем, як Господ паўтарае: чужынцаў і прыхадняў не ўціскай і падтрымлівай, бо сам калісь быў прыхадням у зямлі егіпецкай. Ты, як ніхто, ведаеш, што гэта цяжка. Бог заклікае асабліва клапаціцца пра бездапаможных людзей, удоў і сірот. Бедная Рут, якая засталася ўдавой і не мела чым харчавацца, пайшла на поле збіраць каласкі і зярняткі, якія застаюцца за жняцамі. Яе не прагналі, дзеля яе нават сталі пакідаць больш збожжа. Ісус сказаў: калі ты ладзіш свята, запрашай бедных, калекаў, кульгавых і сляпых, і будзеш шчаслівы. Хоць яны нічым не змогуць табе адплаціць, але табе адплацяць у той час, калі праведнікі ўваскрэснуць да жыцця. Лекі для душы. Сёння мы яшчэ раз прыгадаем гісторыю, якую разглядалі раней, пра тое, як сёстры Лазара прымалі Ісуса ў сябе ў гасцях у вёсцы Віфанія. Марфа хацела прыгатаваць асаблівую ежу, паклапаціцца, каб гасцям было камфортна. Яна займалася арганізацыйнымі пытаннямі, а Марыя сядзела ля ног Ісуса і слухала, што ён казаў. Марфа падышла да Ісуса і перапыніла яго: «Господі, ці табе ўсё роўна, што мая сястра пакінула мяне адну рабіць усю працу? Скажы ёй, каб яна прыйшла і дапамагла мне». Ісус паглядзеў на сваю сяброўку. «Марфа, Марфа», – адказаў ён, – «ты хвалюешся пра многае, але патрэбна толькі адно. Марыя
выбрала лепшае, і гэта ў яе не адымецца. Як думаеце, ці магла б Марыя дапамагчы Марфе? І ці правільна было Марфе злавацца на сястру? Ці патрэбна была Ісусу вытанчаная ежа? Ён ніколі не перабіраў, еў усё простае. І больш цаніў не камфорт, а стасункі. Гэта урок для нас. Таму прапаную зараз разам звярнуцца да Ісуса і паказаць, што Ён важны для нас. Дарагі Бог, дзякуй, што ты стварыў гэты дзівосны свет і гасцінна прадаставіў нам у карыстанне. Дзякуй, што запрасіў нас у свой дом, у сваю сям'ю назаўжды. Слова тваё кажа, што мы дзеці твае. Ты гатовы ўдачарыць і ўсынавіць кожнага. І я адказваю так на тваё запрашэнне. Я шкадую, што ў маім жыцці былі часы, калі я не ставіла цябе на першае месца. Я бачу тваю бязмежную любоў і дзякую табе за яе. Дзякуй, што дзеля майго апраўдання ты ахвяраваў сваім сынам. Ісусе, ты аддаў за мяне жыццё, але ты жывы і сёння. Прашу цябе, будзь маім Господам і збаўцам і дапамажы мне ісці за табою ўсім сэрцам. Аддаю табе ўсю славу, Айцец, Сын і Дух Святы. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы гаварылі пра гасціннасць, што размовы, шчырасць і сяброўства важнейшыя за парадак у доме і экзатычныя стравы на стале. Лёгкасць і цікаўнасць у зносінах – гэта слушная гасціннасць, а жаданне ўражваць сваімі грашыма або навыкамі – не. І Бог прымае нас менавіта так, не паказушна, а з любоўю. Мы ўдзячныя за яго клопат і вучымся так жа клапаціцца і пра сваіх гасцей. А калі ў цябе яшчэ няма сяброўскіх стасункаў з Богам, чаму б табе не адказаць так на яго запрашэнне? У тэму прагучыць верш польскага паэта Эрнеста Брыля у перакладзе Васіля Сёмухі «Клікаў нас Бог». Клікаў нас Бог на танец, на спеў і на радасць, а мы прыйшлі бадай што на забавы. Не здрыгануўся свет, спеў наш сышоў на благасць, не енчыў танец, і смех быў кульгавы. Клікаў нас Бог на любоў, нам на шашне трэба пазбягацца было. Ну да, пазяходзьце. Нам месца заслаў сенам планетаў, прыходзьце, і прыляпіў, як гняздо ластаўцы неба. Клікаў нас Бог на вечнасць, а мы палічылі на пахаванне. Кожны труны сваёй майстар плакаў, скрушліва курчыў грымасы. Трупы астылі, калі адчыніў ён дзверы. Чакаў, святло паліў, не цяміў, чаго пад зямлю нас так цягне. З якое халеры, калі ўсё ў нас насцеж, адвярніся ж адно. Клікаў нас Бог на танец, на песню, на шчасце, і ўсё яшчэ кліча. Канца не відно. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, калі ў цябе ёсць сумнівы, пытанні, калі ты хочаш разабрацца ці падзяліцца сваімі думкамі, пішы мне на e-mail womenofhopebell у адно слова @gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224020, горад Брэста 20. І падпісвайся на тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі». Я, Тацяна Немчанінава, вельмі ўдзячная, што вы завіталі на тэрыторыю «Жанчын надзеі». Буду чакаць нашу наступную сустрэчу. А пакуль вы абавязкова запрасіце каго-небудзь у госці і цудоўна правядзіце час. Бывайце! Бачу, але ты трымаеш
тільки криж не кидав. Ось по грязі я роблю это для тебе, бо люблю, бо безмерно тебе люблю. І замість руш я крикою твой шлях окроплю, замість слов життя отдаю, бо люблю, бо люблю. Я ще одна кропля крові, я ще один вздих грудей, і все, що тримає тебе на землі, криш і мольби людей. Любов не помре ніколи, і навіть в цій тишині я чую стук серця твого, отказ на зраду моєї любви. Ось по грязі я роблю это для тебе,